Прывітанне, сябры. Гэта падкаст «Светкі левай рукі Гіцеля». Тут мы абмяркоўваем усё тое, што адбываецца ў сусветным гандболе. Мяне завуць Ваня. Мяне завуць Ірына. І мы пачынаем, і сёння мы пачнем з Лігі чэмпіёнаў. Апошні тур адбыўся. Падавалася, што ў мінулы раз мы ўсё абмеркавалі, а тут яшчэ было трошку такога, што варта абмеркаваць. І мы дачакаліся. Першага брамніка ў Кельце. Нарэшце. Клемен Ферлін. Калі мы глядзім на паказнікі ў статыстыцы матчу, там не тое, каб усё добра, але гандбол гэта такая гульня, што ты можаш зрабіць два сейвы напрыканцы, і гэтыя два сейвы вырашыць лёс матчу. І гэта менавіта тое, што зрабіў Ферлін. Такім чынам, Кельце на пераможнай ноце завяршае гэты год, і ўсё ўжо не так дрэнна ў табліцы. І эмацыйна ўсё вельмі добра стала. На кантрасце з тым, што было нават некалькі тыдняў таму да яго падпісання, таму што вось ведаеш, тут гэта выглядае так метафарычна, як калі ты збіраеш пазл, табе патрэбны апошні кавалачак. І мы яго паставілі, ўсё запрацавала. Пакуль не зразумела зноў-такі, наколькі гэта ў перспектыве там бліжэйшых месяцаў пасля паўзы зборных, але пакуль сапраўды ўсё выглядае класна. Выглядае на тое, што вось вырашылася праблема, апошняя праблема, якая была, тому што да гэтага выйшаў з лазарэту Шыман Січка, і гэта таксама паўплывала на малюнак гульні, тому што у рэшце рэшт з'явіўся хтосьці, хто злева можа кідаць. Прычым кідаць не з 6 метраў, а з 9, з 10, з 11, калі трэба. Вось гэтага таксама не хапала. Быццам бы ёсць нагода для аптымізму. Так, і акрамя 2 перамог у Лізе чэмпіёнаў, у нас яшчэ ёсць даволі добрыя вынікі па чэмпіянату Польшчы. З чэмпіянатам Польшчы там такая розніца паміж нават другой і трэцяй камандай, што каб хтосьці здабываў пункты супраць Кельца і Плоцка, то патрэбна, каб Кельца і Плоцк штосьці рабілі, штосьці не тое рабілі. Я маю на ўвазе проста нават па гульні, па выніку то зразумела, а па гульні, таму што мы з табой казалі нават у мінулы раз, што бачна было з сераднякамі чэмпіянаты не вельмі добры клас, а зараз і гэта таксама змянілася. Так, там была праблема у матчы з Выбжэжа, а пасля гэтага ў наступным матчы Выбжэжа прайграў у серыі 7-метровых у матчы з Легіянова з аўтсайдерам турніра. Гэта больш нам кажа пра Кельце, а не пра Выбжэжа. І дзякуй Богу, што ўсё стае на свае месцы. Хай так яно і будзе. На адной з апошніх трэніровак да Кельца прыходзілі дзеці. Яны такі вельмі кід-фрэндлі клуб. І хлопцы трэніраваліся, я так разумею, можа, пэўную частку проста заняткаў у калпаках Санты. Вельмі прыгожа было. Так. І таксама такія ж фотачкі прыкладна мы маглі бачыць з Плоцку, але ўжо менш пазітыва там можна пабачыць. Нешта такое узроўню мастацтва, чытаць польскі твітар падчас матчу Плоцка з Еўрафармам. А твітар хто ў цябе там? Якая выбарка? Хто гэта? Журналісты? Журналісты, фанаты, функцыянеры. Асабліва функцыянеры аднаго клуба любяць там пра іншае параспавядаць. Усё як трэба. І мне спадабалася меркаванне, што каб цалкам апынуцца ў 90-х, гэтаму матчу не хапала толькі паляшчых людзей з цыгаркамі. Так. Таму што хуткасці няма, малюнку няма, гуляюць дзве каманды. Дарэчы, з таго ж твітару глядзела сёння матч 12-гадовых дзяўчынак. Сэнсу там было больш, чым у гэтым матчы. Прыгожа. Маем, што маем. Маем дзве каманды, якія больш, чым па 10 хвілін не маглі забросіць і не маглі
знайсці пазіцыю, з якой кінуць. У большасці выпадкаў там альбо тое, што у постсавецкай школе завецца пас кіперу. Это ведаеш як? То калі ты кідаеш мяч і кіпер 2 рукамі фіксуе Так. гэта. Вось пасы кіперу, згубленыя мячы, жах, а не гульня. Гэта не ўзровень лігі чэмпіёнаў, гэта не ўзровень еўрапейскай лігі. І мне так падаецца, што нават у кубку ЕГФ вось на дадзены момант ёсць каманды, якія гуляюць лепш, чым тое, што мы бачылі. Лепш і больш асэнсаваны, я б сказала. І тут калі чалавек, які не вельмі там добра просто ведае, што адбываецца, ён паглядзіць і скажа: ну так то ладно, у еўрафарме у іх ёсць нейкі экскьюз, там некалькі тыдняў таму, ну месяц ужо змяніўся галоўны трэнер. У Віслы што? Якія будуць прычыны так гуляць? І насамрэч цяжка сказаць, я вось не ведаю. Яны перайгралі Фрэдэрыще даволі ўпэўнена 30-21, а пасля вось гэты матч з еўрафармам, які хацелася б забыць, конечно. Забыць цяжка будзе, таму што там календар на канец групы вельмі цяжкі. Там ужо няма ніводнага клуба з тых, з кім можна браць пункты. Ну, так рэалістычна. Там ужо патрэбен подзвіг. Так, там застаецца першы матч будзе з ПСЖ, а пасля Фюкса. І гэта люты. Бухарэсцкае Дынама напрыканцы месяца, але зноў-такі пра бухарэсцкае Дынама мы зараз нічога дрэннага сказаць не можам. Там толькі Барса, калі Барсе ўжо нічога гэтага жыцця не патрэбна будзе. Ну, гэта так, казачкі. Ну і зноў-такі 1 сакавіка будзе Швента Война, чарговы тур яе. І вось гэта будзе, мне здаецца, такі момант, які проста нам прадэманструе сэнс усяго канца сезона. Таму што калі Вісла саступіць і там, ці калі зноў-такі будзе нейкая рукапашная, плёўкі і іншае. Не, гэта будзе. Будзе? Ну, добра. Ну, паглядзім, да сакавіка яшчэ ёсць час, але я не думаю, не бачу, што... Там ведаеш яшчэ, ну, вось мы, калі глядзім на Кельцы і Плоцк, мы бачым, што Плоцк так на ўздыме, ён трансферныя планы мае. Дарэчы, мы ведаем там тое, што прыйдзе, хутчэй за ўсё, Торбьён Бергерут, тое, што прыйдзе Мелвін Рычардсон, і ты глядзіш на каманду, якая павінна ісці наперад, павінна штосьці паказваць. І ты глядзіш на Кельцы. Кельцы — гэта клуб, які у вечнай фінансавай пятлі нейкай, які спрабуе штосьці зрабіць на мінімуме рэсурсаў, гуляе ў больш складанай групе і штосьці там робіць у адрозненне ад Віслы. Ты не можаш не сімпатызаваць у такім выпадку гэтаму Давід і Галіаф, так? Вось тут зразумела, хто Давід, а хто Галіаф. Можа, гэта занадта такая яскравая метафора, але прынцып гэты ж. Наколькі я памятаю, нават у Кельцы пазыкі гульцам да канца яшчэ не выплацілі даўніны 3-4гадовай. Ну, там яны дамовіліся неяк. Яны разлічваюцца невялікімі кавалачкамі, але па там інтэрв'ю, можа, гадовай даўніны было відавочна, што гэта яшчэ не канец, і вось гэтая гаспадарка, якая была там у кавідныя сезоны, якая відавочна эканамічна пацярпела, яна яшчэ не адноўленая дагэтуль. Так, дарэчы, там ёсць такая тэма, што яны пачалі залепліваць на майках некаторых спонсараў, таму што спонсары не плацяць. Ну, не фарт нейкі са спонсарамі ў Кельцы. Ну, дарэчы, не толькі Кельцы, там яшчэ некалькі польскіх клубаў робяць тое ж самае. Прычым, ну, там не толькі гандбольны Кельцы, там яшчэ Карона Кельцы тое ж самае робіць. То бок там... Карона — гэта футбалісты дзешыкаўка, так? Так. Вось, так што там штосьці адбываецца. Мы, напэўна, не ведаем усё, але
такі званочак не вельмі добры. Пераходзім да іншай краіны, у якой таксама 2 клубы у турніры. І там таксама відаць кантраст. Як мы і думалі, Фюкс здолеў перайграць Спортинг. Прычым, як мы і чакалі, не змяніўшы нічога ў гульнявым малюнку. Просто дома перабегалі Спортинг. І Фюксе, які меў праблемы ўжо у некалькіх пунктах ад нават другога радку, і гэта выглядае нават так рэалістычна. Калі мы паглядзім на календар, там гуляць з клубамі знізу табліцы, яны, канешне, будуць такі налаштаваныя на перамогі, тому што ім ужо трэба, у іх няма ніякага іншага шляху. Але рэалістычна, што Фюкса там дабярэ свае пункты і ў апошнім туры з Веспрамам, калі згуляе нармалёва, то можа і другім стаць. Так, наперадзе ў Фюкса Фредерісія, Вісла і Еўрафарм. Гэта расклад на люты. Пры гэтым даволі насычаны зараз будзе снежань у сэнсе Бундеслігі, але ў Бундеслізе ўсё цікавей, здаецца. У Бундеслізе, дарэчы, перакінем мосцік. У Бундеслізе я, калі бачу Фюкса, які ідзе ўровень на 40-й хвіліне, я гляджу на гэта вельмі, вельмі спакойна. То бок, пацаны, даціснуць, пытанняў няма, ось, крыху пачакаць. Калі я бачу Берлін, які вядзе +5 пасля першай паловы, я бягу за валідолам. Так, дарэчы, мяне пра Берлін такая дзіўная навіна, і не навіна. Тут выйшла не так даўно, можа, некалькі тыдняў, тыдні 3 таму інтэрв'ю Сандера Сагасена, дзе ён, кажучы пра тое, што ў сучасным гандболе гульцы ўжо не павінны быць такімі атлетамі, такімі асілкамі велізарнымі, а павінны быць разумнымі, хуткімі і гэтак далей. Казаў пра Маціаса Гітцеля, што натуральна. І ён сказаў, што ён гуляе як балерына. Я вось падумала, а гэта гучыць як камплімент ці не? Здаецца, што сэнс ён укладаў пазітыўна. Мне вельмі спадабалася гэтае параўнанне, я раней не чула, как так казалі. Я б на месцы Сагасена пасля гэтага інтэрв'ю баліўся на тое, каб яны гулялі ў розных групах і не сыходзіліся на паркеце ўвогуле бліжэйшыя некалькі гадоў. Тым не менш, Фюкс у Бундеслізе зараз ідзе на другім радку з 22 баламі. Так, тут мы скажам, што мы пішемся у нядзелю, раніцай нядзелі, у нас яшчэ частка тура наперадзе, таму не здзіўляйцеся, калі гэты выпуск выйдзе, што вы пабачыце тое, што результаты не б'юцца крыху. Так, Фюкс заўтра ўвечары згуляе з Фленсбургам. Гэта будзе тая яшчэ бойка, але я прапаную абмеркаваць спачатку Магдебург, а да Фленсбурга дайсці крыху пазней, таму што ёсць што абмеркаваць. Давай, Магдебург у апошнім туры саступіў Нанту. Гэта быў матч тыдня. І саступіў мінімальна. Ці бачу ты гэту гульню, што ты можаш сказаць? Я ў той дзень абраў нейкую іншую гульню. Я потым паглядзеў хайлайты, і я паглядзеў, як яна завяршылася. Вось мы час ад часу кажам пра тэхналогіі і пра тое, як змяняюцца правілы. І калі б мы глядзелі гэты матч гадоў 10 таму, ён бы завяршыўся ў нічыю. Таму што там быў відэапрагляд, пасля якога суддзі пераглядзелі сваё рашэнне, Нант змог дагуляць і Нант перамог. Я скажу, што Магдебург можа гуляць вельмі роўна амаль з усімі. То бок ім хапае гульцоў нават з 5 траўмаванымі. Вось на дадзены момант 5 чалавек. Бергендаль
Вебер, Бергер на 3 месяцы вылетеў, як Марынгі Магнусам, дарэчы, не Магнусон. так А, даўно. яшчэ мы чамусьці забываемся на тое, што там яшчэ ёсць Тім Хорнке і Фелікс Кларк. І калі мы дададзім вось 5 гульцоў да складу, то будзе зусім іншая каманда. І тая каманда, якая ёсць на дадзены момант, яна б'ецца. У іх з ментальнай коробкі зору ўсё даволі добра. Але ім не хапае. Яны правялі вельмі клёвы матч з Берлінам. Там было 2 паловы. Першая палова яны прасядзелі ў кішэні Маціаса Гіцеля у 7, потому што Гіцель палажыў 10 з 10 спроб. У другой палове Гіцель прасядзеў у кішэні Магдебурга. Просто не было гэтага гульца. Ён быў на пляцоўцы, але ён не зрабіў нічога. Яны выцягнулі гэты -5. Яны здолелі. Але пытанне ў тым, што хіба мы не ведалі, якія там гульцы, як яны траўмуюцца кожны год. Ведаеш, мы 5 гадоў таму маглі прагназаваць, што у Фленсбурга дзесьці пад снежань будзе лазарэт з 5-6 людзьмі. Так. Дык вось, цяпер гэта Магдебург. І гэта, напэўна, будзе вельмі простае назіранне, што нямецкія каманды, якія гуляюць у лізе чэмпіёнаў, яны могуць цягнуць 2 франты, але яны расплачваюцца за гэта траўмамі. То бок больш інтэнсіўны графік, ён проста вядзе да траўм. Праўды. Прычым траўм даволі сур'ёзных, якія патрабуюць вось некалькі месяцаў аднаўлення, як у прыкладзе з Бергердалем гэта 3 месяцы, і гэта вельмі дрэнна гучыць. Але да добрага, Магдебург у хатнім матчы перайграў Барселону, Так. а мы вось пра гэта з табой не кажам. Ну, Гэта сапраўды вельмі важны матч. Мы пра гэта казалі. У іншым разрэзе. Тое, што Барселона не безгрэшная, і ўвогуле ўсё, што заўгодна можа адбывацца. Я згодна з тым, што Магдебург, ён не настолькі дрэнны, як ён выглядае ў табліцах. Таму што мне цяжка уявіць сабе, што Магдебург будзе ў лізе чэмпіёнаў у наступным годзе, напрыклад. Таму што па табліцы Бундеслігі мы бачым, што ўсё шчыльненька, але мы разумеем, што Магдебург можа губляць пункты, прычым не толькі з камандамі свайго ўзроўню, а нават з камандамі паслабей. І мы бачым, што траўмы будуць адбівацца, яны ўжо адбіваюцца. Пытанне толькі ў тым, наколькі добра яны выруляць з гэтай сітуацыі. Ну, ведаеш, усё роўна, нават калі мы бярем пад увагу тую колькасць траўм, якая ёсць зараз, ёсць гульцы, якія бяруць на сябе функцыі бамбардзірскія, як мінімум, а магчыма яшчэ і лідарскія. Напрыклад, праз адсутнасць пэўных гульцоў зараз, можна сказаць, раскрыўся Мануэль. Ён апошнія некалькі матчаў ліга чэмпіёнскіх і чэмпіянату Германіі становіцца адным з лепшых па закінутых мячах. Так што зноў-такі Магдебург, ведаеш, яны як крышачку нагадвае мульцік «Ну, пагадзі», калі воўк у тазікі. Так, вымушаны лавіраваць. І вось пры гэтым зусім нельга сказаць зараз, што яны не вылавіруюць. Магчыма, гэта скончыцца, нягледзячы на ўсе абставіны, даволі добра у гэтым сезоне. Рэчы, яны ўжо аб'явілі пра падпісанне Кёнсона з Мільзунгена. Так. Ну, то бок, урэшце рэшт, мне падаецца, што яны пачалі думаць пра наступны сезон і пра тое, што ім патрэбны такі больш разнастайны ростар, проста большы ростар. Ну так, і гэта добра, што ёсць магчымасць зноў-такі рабіць такія падпісанні і тусаваць вось гэтую калоду. Закроем лігу чэмпіёнаў, напэўным матчам Ольбарг-Пік. Мы казалі пра Ольбарг, што змена на мосцікі, яна можа паўплываць як пазітыўна, так і негатыўна, але падаецца, што пакуль што ёсць пазітыў. І зноўку ж, гэта
тое ж самае, што мы казалі пра пік раней, што пік вельмі нестабільны і пік не разумее свой патэнцыял. І зараз пік чацвёртую пазіцыю займае ў турнірнай табліцы. Гэта не тое, што мы прагназавалі і не тое, што мы хацелі бачыць. Але там настолькі шчыльна ўсё. Ну так, і пік саступіў, уласна кажучы, Ольбергу 30-32. Я ведаю, што там саліраваў Маро Шаштарыч, але аднаго Маро не хапіла гэтым вечарам. Мы пераходзім да выбуха. Тое, што яшчэ учора цяжка было сабе ўявіць. Але Фленсбург вырашыў расстацца з галоўным трэнерам. Мы не пабачым новы Гудме на поўначы Германіі. Так. І ўсё ж такі толькі пасля 15 тураў прыйшлі да гэтай высновы кіраўнікі. І у фармулёўках усё так гучыць даволі непразрыста. Што ты пра гэта думаеш? Глядзі, я вось выпісаў сабе усе матчы, дзе Фленсбург губляў пункты. Так. З пачатку сезона. 6 кастрычніка 29-29 з Гомерсбахом у гасцях. 20 кастрычніка 30-31 з Ганновером у гасцях. 12 кастрычніка 27-29 з Магдебургом дома. І у апошні час 29-31 у гасцях у Манхайме і 24-33 з Мільзунгеном у гасцях. То бок дома згублена 2 пункты, у астатніх матчах там згублена яшчэ 7, але ўсе выпадкі, калі Фленсбург губляе пункты, гэта матчы супраць наўпроставых супернікаў. Тых каманд, якія павінны змагацца за Еўракубкі, за Лігу чэмпіёнаў, можа нават за чэмпіёнства. То бок мы глядзім на каманду, якая даволі добра гуляе супраць аутсайдераў, бярэ сваё, але не больш за тое. Мне падаецца, што гэта яскрава сведчыць пра тое, што не цягне трэнерскі штаб тое, што чакаюць ад іх. Ад іх чакаюць, што вось быў мінулы сезон, дзе яны стабільна прашагалі, там былі трэція, падаецца. Вось, і цяпер нават гэтага няма. І бачна, што калі супраць іх выходзіць каманда, якая як-небудзь умее гуляць у гандбол, якая можа, у якой ёсць рэсурсы, ўсё, пішы прапала. Сцвярджае Хольгер Гландорф, які сказаў, што нашай рэзультатыўнасці ў гульнях супраць лепшых клубаў чэмпіянату недастаткова для дасягнення нашых мэтаў. То бок пры прыняцці гэтага рашэння арыентаваліся менавіта вось на тыя паядынкі, хутчэй за ўсё, пра якія ты сказаў. Нікалай Крыкаў прапрацаваў у Фленсбургу толькі 1,5 гады, хаця кантракт быў разлічаны яшчэ на столькі ж, то бок ён падпісваўся на 3. І зараз яго пазіцыю зойме, там будзе нейкі такі тандем Любаміра Вранніша, зноў-такі, які працуе спартыўным дырэктарам Фленсбурга. І Андерс Эгерт таксама будзе. Я толькі не ведаю, хто галоўны, хто асістэнт. Там будзе ўжо на паперы, гэта не так і важна, але відавочна, што яны будуць гэтым часовым рашэннем праблем. Вранніш прычым сказаў, што я не планую вяртацца да трэнерскай працы тут, і мы будзем шукаць прыемніка вельмі інтэнсіўна. Вось так. У панядзелак Фленсбург гуляе з Фюкса, на тым жа тыдні з Мільзунгенам у рамках кубкавай сустрэчы, а далей Гамбург і Біцехайм. Калі гэты тыдзень будзе насычаны больш паразамі, чым перамогамі, Фленсбург прыстойна адстане ад лідараў. Так, і вось цікава пра Вранніша. Я магу правесці паралель. У футбольнай Ромы нешта падобнае, што вельмі падобнае адбываецца, таму што яны ўзялі 73-гадовага Клаудзіо Раньера з мэтай пафіксіць псіхалогію і знайсці новага трэнера. Любамір Вранніш не такі дзед яшчэ, і ён не так даўно трэніраваў і вось гэтую каманду ў прыватнасці. Але з псіхалагічнага пункту гледжання я згодна з табой, прыцягвай.
Нет, то бок ты бярэш чалавека не чужога. Ты бярэш чалавека, якога ведаюць усе гульцы і да якога ёсць нейкая павага. Ну, то бок, глядзі, я вельмі скептычна стаўлюся да ўраніша ў якасці трэнера пасля таго, як ён даказаў, што нават з топ-гульцамі ў Веспрыме нічога не атрымалася. Нават са складам, які на 2 галавы вышэй за ўсіх астатніх у Швецыі, яны там барахталіся ў сярэдзіне табліцы з Крысціанстадам, які, ну, быў гегемонам дагэтуль. Ну, то бок, усё тое, што рабіў Ураніш як трэнер у апошнія гады, гэта жах. Я разумею, чаму ён выйшаў. Ну, я не згодна з табой. А прышэсце ў зборную Славеніі кароткае. Не так і дрэнна Я пра было. клубны гандбол. Ну ладно. Са славенцамі так атрымалася, але на вялікай дыстанцыі зноўку ж не. Ну, то бок, у гэтым і розніца клубнага гандболу і гандбола зборных, што ты не можаш просто там 10 матчаў згуляць добра, а потым трава не расце. Не, тут трэба гуляць увесь сезон. І ў Фленсбурга вось на дадзены момант, і я не ведаю, што яны будуць рабіць. Хутчэй за ўсё яны будуць гуляць так, як яны гулялі. Ну, таму што ты не перакроеш ўсё гэта. Мы глядзім на чыста псіхалагічны эфект. Калі гэта спрацуе, мы пабачым 2 прыстойных рэзультаты на тыдні. Калі гэта не спрацуе, ну, адзіў. Ну, такі, калі тут прымаць пад увагу вось гэты мой аргумент пра зборную Славеніі, мы ўсе памятаем, у якім эмацыйным такім настроі знаходзілася гэта зборная ў той момант, калі прыйшоў Любамір Ураніш. Ён прыйшоў выратоўваць, ён выратаваў. Магчыма, вось тут гэта, ведаеш, гэта як ін'екцыя адрэналіна будзе. Ну, я пра гэта і кажу. Мы пабачым, ці спрацуе. Я ні разу не веру ў гэта на дыстанцыі. Я веру, што вось данесці гэты сасуд да фінішу турніру можа быць і здолее. Далей трэба шукаць. І я не ведаю, калі не Крыкаў, то хто. Трэба, дарэчы, аддаць належнае Нікалаю Крыкау і нагадаць, што ён быў трэнерам 23-го года ў Даніі. Нягледзячы на тое, што гэта зусім малады спецыяліст, яму толькі 38 гадоў вось у минулым месяцы споўнілася. Ён правёў вельмі насычаны адрезак у Гудме. І прычым Маціяс Гітцель, уласна кажучы, пры ім так раскрыўся, і яшчэ шмат гульцоў тыпу Сімона Пютліка і Ласа Мёллера. Вось што я не разумею, дык гэта тое, якога трэнера Фленсбург будзе шукаць. Таму што яны ўзялі Крыкаў, яны ўзялі гульцоў пад Крыкаў. Гэтыя гульцы нармалёва выглядалі пры Крыкаў. Яны ўсю сваю кар'еру гулялі пры Крыкаў. Што далей? Зараз без працы знаходзіцца Майк Махула. Я проста нагадваю пра гэта. Так, гэта першая думка ва ўсіх, напэўна, была. Так, абсалютна. І зноў-такі вось гэтае рашэнне пасярэдзіне сезона, калі прымаюцца такія рэзкія, быццам бы усе асобы, якія ўключаны вось гэты працэс перабудовы, яны павінны разумець адказнасць. То бок яны зараз або тушаць пажары, запрашаючы трэнера, які дапрацуе да канца сезона, і наўрад ці да яго будзе толькі патрабаванне не сапсаваць. Там ужо ладна, што зрабіць лепш. Або яны спадзяюцца зараз знайсці каго-небудзь, каго зноў-такі будуць падпісваць на больш працяглы тэрмін. Я вось не разумею. Цікава было б пабачыць якое-небудзь такое больш-менш аб'ёмнае інтэрв'ю Хольгера Гландорфа, як галоўнай галавы, якая размаўляе з намі ад імя гэтага клуба. Але вось пакуль проста, нягледзячы на тое, што звычайна ў Фленсбургу рашэнні прымаюцца на халодную галаву, яны ж усё ж такі на поўначы знаходзяцца. Тут усё выглядае як не вельмі абдуманы ўчынак. Не, якраз, глядзі, пажары трэба тушыць, калі яны ёсць. Тое, што вось на дадзены момант ёсць
у Фленсбурге я не магу назваць пажарам. Тут, ну, прабачце, але гэта рэальны ўзровень каманды. Можа, яна павінна браць больш пунктаў, але яна не робіць нічога такога, што сведчыла б пра крызу. Не, яны проста недастаткова добрыя. Калі б яны там прайгравалі Потсдаму, пытанняў няма, мяняйце трэнер. Калі яны прайграюць Мельзунгену і Райнлёвен, ну, напэўна, трэба рабіць кропкавыя ўзмацнення, штосьці такога кшталту. І тут даволі лагічна тое, што яны бяруць Ураніша, яны кажуць, яны даюць час гульцам зразумець, што будзе штосьці іншае. Яны бяруць Ураніша, які не будзе нічога псаваць, які будзе, ну, вось, намінальна выконваць ролю трэнера, працягваць курс, які быў. Мне падаецца, што ён будзе працягваць курс. Я не думаю, што ён штосьці будзе ламаць аб калена. І ў іх ёсць час, каб знайсці кагосьці. Канешне, тое ж самае можна было б рабіць і пры Крыкау, але напэўна, трэнер будзе менш матываваны, калі ён будзе ведаць, што яго пазбавяцца ў канцы сезона. А можа і больш матываваны, каб даказаць, якую неправы. Залежыць ад чалавека насамрэч. Але ведаеш яшчэ, што цікава, паколькі Враніш гэты спартыўны дырэктар зараз, ён такім чынам будзе адказваць і за тое, каб шукаць новага трэнера і трэніраваць. І гульцоў новых, ну калі там трэба. Ну, гэта менавіта тое, што робіць Раньера ў Роме вось на дадзены момант. Ён становіцца экзекутівам пасля сезону, гэта вядома. І ягоная галоўная задача гэта знайсці, як гэта каманда будзе функцыянаваць напрыканцы сезону. Ну, то бок гэта нармалёва, гэта стратэгічнае планаванне, але, ну, даволі дзіўнае ў гэтым становішчы, таму што, ну, прабачце, там, Рома гэта каманда, якая у крызе такое, што ў якісьці момант там было 2 пункты да зоны вылету, а Фленсбург гэта каманда, якая андерперформіт, але ідзе ў топе. Дзе 5-й, 6-й, ну, гэта нармалёва. Нічога не згублена. Ужо заўтра Фленсбург згуляе з Фюксам, і паглядзім. Я не думаю, што пакуль што-небудзь такое убачым радыкальнае, але тым не менш так, новая эра пачынаецца ў Фленсбургу, нечакана для нас. І глядзі, ты за Махулу. Ну, я не ведаю. Я просто думаю, што гэта цалкам магчыма насамрэч, таму што, здаецца, і вы не заняты, і я вольны. Ну, то бок толькі таму, што ёсць 2 бакі, якія проста нармалёва падыходзяць адзін аднаму. Якія зараз шукаюць выйсце, і адзін, і іншы, і яны павінны зноў-такі сустрэцца. Але я не памятаю абставіны сыходу Махулы, у тым сэнсе, што наколькі там добрыя стасункі засталіся з кіраўніцтвам. Там засталіся цалкам нармалёвыя стасункі, проста у якісьці момант яны вырашылі, што трэба штосьці мяняць і нейкую новую кроў пускаць у клуб. Пабачылі, што гэта ні да чаго не прыводзіць, і цалкам магчыма, што так будзе. Я не магу там менавіта сваё персанальнае меркаванне тут сказаць, я там невялікі заўзятар Фленсбурга, але думаю, што гэта магчыма. З іншага боку, калі мы ўжо кажам пра правілы не павяртацца да сваіх былых, ну, яны яго ўжо парушылі, цягнуўшы. Ураніш, прычым ён сыходзіць і зусім у розныя бакі але ўсё роўна ён вось прыходзіць, вяртаецца на любую пасаду, на любыя нейкія там функцыі, але ён вяртаецца ў Фленсбург. Вось гэта проста выраз I belong here. Вось ён belongs to Фленсбург. Дарэчы, Любамір Враніш тут у нас стаў адным з тых, хто трапіў у залю славы Еўрапейскай федэрацыі гандбола. Наконт гэтага рашэння нічога супраць не мае.
Абсалютна. Мне так падабаецца яго уступленне да яго аўтабіяграфічнай кнігі, дзе ён піша, што я дамогся такіх вышыняў у выглядзе спорта, дзе традыцыйна вельмі высокія і моцныя хлопцы пры сваім росце, а рост Любаміра Враніша, калі нічога не было, то 168 сантиметраў. Так, ён ніжэй за мяне. Ну і амаль на галаву ніжэй за мяне. Вось, і так, і яго фота вось гэта з Паскалем Хенсам, дзе ён намагаецца дакрычацца дзе-то з рэгіёну таліі Паскаля. Так што так, гэта цалкам ён заслугоўвае. І да іншых навінаў, што тычацца такіх прыемных узнагарод, якія напрыканцы года атрымліваюць тыя, хто заслугоўвае. Тут у нас Эміль Нільсэн стаў уладальнікам узнагароды ЕГФ Excellence Awards. Цырымонія прайшла ў Вене ў мінулую суботу. Цалкам заслугоўвае гэтыя ўзнагароды. Увогуле Эміль Нільсэн гэта такі... Я не ведаю, чаму яго ацэньваюць вельмі добра, але ён заўсёды выглядае недаацэненым, таму што пра яго трэба казаць нашмат больш. Гэта чалавек, які робіць розніцу. Ён рабіў розніцу ў Нанце, ён робіць розніцу ў Барселоне. Калі мы паглядзім, ну, там, канешне, мець такую лінію кіпераў, то кожная каманда падпішацца, ну, вось, наўпрост зараз. Каму скажы, там Кельца можа выгнаць палову склада, каб... Shut up and take my money. Усё так. Але калі мы нават параўноўваем Гансала Переса да Варгаса і Нільсена, яны вельмі розныя. І Нільсэн гэтай Барселоне дае штосьці такое, можа, паўночнае, з гэтай паўднёвай камандзе ён дае паўночнае такое... Ён выглядае... вось, прабачце за лукізм, але Эміль Нільсэн выглядае як чалавек, які 5 хвілін таму прачнуўся. Так, ён не выглядае спартсменам увогуле, атлетам, так, у такім класічным выглядзе, як мы себе можам уявіць. І ён зусім малады хлопец, яму толькі 27 гадоў. Улічваючы тое, што Гансала Пересу да Варгасу на 5, то на 6 больш, ён 91-го ці 92-го года нараджэння, ўжо не памятаю. Першага, ну вось. І мы бачым розніцу ўжо зараз. І вельмі цікава назіраць за тым, які, напрыклад, у 30, у 33 будзе Эміль. Я б нават у 40 паглядзеў. Ну дай Божа, насамрэч. Ён мне стылістычна, ведаеш, ён трошку мне нагадвае Роланда Міклера. Так, згодна з табой. І ён антрапаметрычна нават крышачку на яго падобны. Але я вымушана адзначыць, што ў смокінгу і ў блэк-тай Эміль Нільсэн выглядае топ. Нашмат лепей, чым у парке. Что там былі ананасы? Там нешта такое. Так, ён такі намаганні ў стыль такі ў яго адбываюцца. Мой мозг сказаў пазбавіцца ад гэтай... Успамін. Гэта было настолькі дрэнна, што аж дрэнна. Але ўсё ж такі брамнік, ён выбітны, гандбаліст ён выдатны, і зараз у яго 3-й сезон з Барселонай. У мінулым годзе ён стаў уладальнікам, у мінулым сезоне, не ў мінулым годзе, ён стаў уладальнікам першага свайго ліга-чэмпіёнскага тытула. І толькі нават фантазіі не хопіць на тое, каб спрагназаваць, якая будучыня яго чакае. Ну, мы пачакаем у веспраме, наколькі я разумею. Глядзім. Час пакажа. Ну, гэта цікавы выклік. Так, так. І акрамя вось гэтага ў рамках цырымоніі таксама былі ўведзеныя некалькі легенд спорта ў залю славы ЕГФ, 21 новае імя, 7 гульцоў жаночых каманд і 14 мужчынскіх былі адзначаныя за свой вялікі ўнёсак у гандбол. Ну, вось з тых, каго мы часта ўзгадваем, мы можам тут сказаць, што Мікола Карабаціч і Мікель Хансен трапілі, Любамір Ураньеш, Анді Шмід, Стафан Олсен. Вось, і гэта насамрэч вельмі дзіўна, таму што зноў-такі Мікола Карабаціч і Мікель Хансен вось толькі-толькі скончылі кар'еры,
Напрыклад, Люка Бало, які таксама трапіў у вось гэты спіс гэтага года, скончыў кар'еру некалькі гадоў таму, Ігар Воры таксама некалькі гадоў таму, і Іван Чупіч, і Веран Мароз яшчэ. А Стафан Олсен ужо гадоў 20 з нечым не гуляе, чым ён толькі не займаўся на працягу гэтага тэрміна. Вось цікавая логіка у тых, хто галасуе альбо прызначае, я не ведаю, там дэмакратычная там працэдура альбо не. Але вось што павінна адбыцца, каб чалавека ўвялі ў залю славы не пасля таго, як ён скончыў кар'еру, а праз там 20 нечым гадоў пасля гэтага. Дарэчы, чаму не ўвесці нешта кшталту амерыканскіх ліг, дзе ёсць намінацыя, дзе ёсць дарэчы, у НХЛ ты можаш трапіць у залю славы пасля там 10 гадоў, 20 гадоў, але ну за цябе там галасуюць, і у цябе ёсць 3 намінацыі, і пасля гэтага ты не маеш права нават Трапіць. намінавацца. Ну, у NBA іншая працэдура, але цырымонія сама вось, якая адбываецца ў NBA, гэта маё любімае проста мерапрыемства ў міжсезон, таму што гэта заўсёды тое, як гэта выглядае, тое, як гэта проста зрэжысіравана, таму што на сцэну для прамовы выходзіць сам чалавек, які трапляе ў залю славы, і побач з ім 2 чалавека, якія, ну, напрыклад, з якімі ён сябраваў, працаваў, там яшчэ што-небудзь, але, ну, зноў-такі з баскетбола, там не з сям'і яго. І гэта вельмі кранальна, гэта так эмацыйна, і калі гандбол вось гэта будзе пераймаць патрошку, гэта зноў-такі будзе, ну, неяк на папулярызацыю віда працаваць, таму што гэта прыгожа. Я толькі за. Дарэчы, то есть калі мы кажам пра тое, як гэта ўсё рабіць яскравей, таму што ад гэтага івенту, ну, яго паглядзела ты, яго паглядзела яшчэ чалавек 20 у свеце, яго не паглядзела большасць гандбольных журналістаў. Ну, можна ж пачытаць, каго ўключылі, і ўсё. Так. І ніякай папулярызацыі. Я тут на днях наткнуўся на артыкул, дзе распавядалася, як паміраючы спорт у 2017 годзе, які зруйнаваны дамінацыяй Льюіса Хэмілтона і Мерседеса, Формула-1. Адрадзіўся. Яны за 5 сезонаў Drive to Survive сабралі велічэзную аўдыторыю ў тик-току, яны прыцягнулі моладзь, яны зрабілі гэты спорт сексі. Зноў. Сапраўды. Вось калі мы бярэм нейкі Drive to Survive для гандбола. Першае, павінны прыйсці маладыя, ну, умоўна кажучы, маладыя, можа, гэта нашы, прыкладна там нашага ўзросту людзі у ІГФ і ЕГФ. І тады штосьці пачне змяняцца. Людзі, якія разумеюць не толькі там нейкія маркетынгавыя тренды, а ўвогуле трошачкі разумеюць гандбол, трошачкі разумеюць тое, куды рухаюцца медыа у любым відзе спорту. І тады штосьці сапраўды пачне змяняцца. То бок тут павінна быць тэндэнцыя на змену гэтых кадраў заскаруслых, якія сядзяць у федэрацыях, там дзяржаўных нейкіх установах, якія займаюцца падтрымкай гэтага віда, і ў кіруючых органах еўрапейскіх і сусветных. Тады ўсё будзе супер. Я насамрэч бачыла перыядычна вакансіі ЕГФ, здаецца, ЕГФ-маркетинг. Хутчэй за ўсё. І там даволі такія, ну, нескладаныя патрабаванні, то бок яны разлічваюць на моладзь. Наколькі гэта дае імпакт, я не ведаю, пакуль не. Але то, што гандбол павінен станавіцца больш медыйным, і ў тым ліку за кошт такіх мерапрыемстваў, гэта праўда. У гэтым годзе тое, што мы пабачылі, ну, класныя фоткі. Так, ну, якасць менеджменту павінна змяняцца, структура клубаў павінна змяняцца. Напэўна, ну, глядзі, калі мы там кажам пра тыя ж клубы, там, калі мы паглядзім на лігу чэмпіёнаў, ну, хто там працуе ў маркетынгу, хто там працуе на такіх выканаўчых пазіцыях. Гэта гандбалісты ў мінулым. Ну, давай, Хольгер Гландер.
Ну, ён дырэктар, гэта ўсё ж такі не маркетынг, гэта такая больш адміністратыўная. Так, я пра ўсю Рук структуру. кіраўніцтва. Там які-небудзь там Ханінг, Цэрбе у Берліне. Там калі мы пашкрабем там кіль, хто там Шылагі, зноў Так. больш. Дарэчы, была вельмі прыкольная навіна і артыкул вялікі, калі бралі Шылахі і бралі чалавека на аналагічнай пазіцыі ў футбольнай камандзе Хольштайн, ці як яна называецца кілі. Кіль Хольштайн. Вось. І яны так вельмі пустымі словамі, велічэзным аб'ёмам гэтага артыкула разважалі пра тое, як нам рухацца, а што лепш, а ці дастаткова нашаму гораду 2 каманды і так далей. Такая нейкая бязглуздзіца. Я пра тое, што я лепш буду бачыць чалавека, які не быў у топе гандбола ў мінулыя гады, але чалавека, які мае добрае разуменне таго, што ён павінен рабіць на гэтай пазіцыі. Для мяне, напэўна, найлепшым прыкладам дырэктарства у Бундеслізе была Дженніфер Кетаман. Пагаджуся з табой, гэта быў сапраўды добры перыяд для Райн Лёвен. І яшчэ гэта чалавек з класным бэкграундам, і пры гэтым так яна там любіць гандбол і разумее штосьці, але наколькі мы бачылі там нават па нейкіх трансферных набыццях за гэтыя гады, што яна больш разлічвала на прафесійнае меркаванне людзей з кіраўніцтва, якія непасрэдна вось маюць дачыненне да гульні. То бок гэта не было нейкім валюнтарызмам, я хачу, я наймаю, ці я хачу, я звальняю. Не, конечно, я пра тое, што у цябе можа быць колькі заўгодна людзей, якія будуць дапамагаць прымаць рашэнні ў сваіх спецыялізаваных сферах. Ну, то бок нармальны спартыўны дырэктар. Але твая задача гэта рабіць гэты спорт такім, каб ён хаця б у 0 выходзіў. Потому что, калі мы паглядзім там на Бундеслігу, на каманды Лігі Чэмпіёнаў, прабачце, гэта жах. Калі мы выходзім у 1/8, мы Лігу Чэмпіёнаў катаем у 0. Пра чэмпіёнат Беларусі там я ўвогуле маўчу, але там і выдаткаў няма. Калі ў сябе ёсць гульцы, яны атрымліваюць свае зарплаты, яны гуляюць, яны паказваюць вялікую якасць, і яны існуюць за абсалютна дутыя кантракты са спонсарамі ў усходняй Еўропе. І яны ў лепшым выпадку выходзяць у 0, калі мы кажам там пра Бундеслігу, пра французскую лігу, таму што там ёсць нейкі лакальны патрыятызм і ёсць спонсары, якія гатовыя даць, можа, нават не рынкавыя кошты. Так, і падтрымліваць ва ўмовах, напрыклад, пандэміі. Гэта быў таксама вельмі цяжкі этап, які не да канца яшчэ пераадолены і клубамі прыватнымі і федэрацыямі, скажам так. Мы перайдзем да адной з апошніх тэмаў, а можа і да апошняй у гэтым выпуску. Гандбол гэта рэч у сабе, так сцвярджае наш сябра Расмус Бойсон, таму што сталі вядомыя гаспадары чэмпіянатаў Еўропы 30 і 32 года. 30 год Чэхія, Данія, Польша, 32 Германія, Францыя. Ніякіх новых твараў мы не пабачым, гэта будуць тыя ж самыя арганізатары. Чэхія вылучаюцца са спісу крыху. Ягонае меркаванне, што гандбол існуе дзесяткі краін, а у астатніх ён дыхае на ладан хутчэй. І гэта праўда, але тут яшчэ ёсць больш выдатныя амбіцыі. Прэзідэнт нямецкай гандбольнай асацыяцыі Андрэас Міхельман сказаў, што вось гэтая перспектыва правядзення топ-турніраў, там яшчэ ж не толькі мужчынскі, але і жаночы будзе гандбольны, яна дае падставы спадзявацца на то, што Германія зможа прэтэндаваць на правядзенне алімпійскіх гульняў. То бок вось гэтыя фінальныя часткі топ-турніраў гэта падмурак для таго, каб фарміраваць заяўку на алімпіяду.
Блин, у меня в голове вось не вельмі добрыя думкі пра алімпійскія Пра гульні алімпійскія гульні ў ў Германіі? Германіі. Ты памятаеш гэты Мюнхен? А мяне, Я дарэчы, хутчэй пра Берлін падумаў. так, што тычыцца вось гэтых фінальных частак топ-турніраў, зноў-такі мы кажам пра тое, што гэта павінны быць краіны, якія валодаюць неабходнай інфраструктурай і валодаюць колькасцю заўзятараў, якія будуць наведваць на месцах гульні, таму што мы разумеем, што далёка не ў кожнай краіне гэта будзе папулярнае мерапрыемства. Я скажу нават больш. Я памятаю добра той чэмпіянат свету, на якім я быў. Это быў 17-й год ва Францыі. Я быў у Руане, дзе гуляла зборная Беларусі. Трыбуны былі паўпустымі на большасці матчаў, таму што ёсць каманды кшталту там былі чылійцы, былі саудзіты, якія і вось на гэтых матчах, дзе было ўсё зразумела, там ніхто і не прыходзіў. Ну, гэта не залежыць ад таго, наколькі там шмат гледачоў. Я не магу сабе ўявіць, што на які-небудзь там, скажем, матч Галандыя супраць Грузіі, як яно было, што ў якім-небудзь Мюнхене там будзе поўная арэна, 20-тысячная, да не ў жизнь. Ну, сапраўды. Але ўсё ж такі тут варта імкнуцца да нейкага баланса у тым, каб заваёўваць новыя тэрыторыі і захоўваць інтарэс тых, што ўжо ёсць. І што я скажу напрыканцы, што я рады, што ў Польшы будзе чэмпіянат, нават не таму, што я тут жыву, а таму што, ну, вось, як ты казала, што павінны быць гледачы, мне травілі байку, што ў 16-м годзе зборная Беларусі ўжо вылецела, і нашыя заўзятары ехалі ў Брэст з Кракава, з Катавіцы, я не памятаю, дзе яны там сканчвалі. І яны заязджаюць на запраўку, і ніхто не можа на касе нічога зрабіць, таму што ўсе глядзяць гандбол. Гэта вельмі прыемна насамрэч. Я у любым відзе спорта, калі ёсць штосьці, вось гэты кампанент, які аб'ядноўвае людзей ля экранаў настолькі, што яны забываюцца пра ўсе свае абавязкі, гэта, уласна кажучы, тое галоўнае, дзеля чаго мы яго глядзім, мы сочым і мы перажываем. Амінь. Мы вярнемся праз 2 тыдні і раскажам, хто стаў лепшым у Бундеслізе ў гэтым годзе, на нашу думку, і пройдземся па намінантам на найлепшых гульцоў на сваіх пазіцыях з пункту гледжання ІГФ. Таму не забывайцеся на нашыя выпускі і пабачымся. Дзякуй і да сустрэчы.